царской России не было нават гаворкі пра якую-нибудь аўтаномію Беларусі ці Літувы, называных агулам паўночна-заходнім краем і падзеленых на 6 губерняў: Віцебскую, Магілёўскую, Менскую, Радзенскую, Віленскую і Ковенскую. Але знайшліся ў краі уплывовыя тутэйшыя людзі, якія будучыню земляў былога Вялікага княства Літоўскага, захопленых імперіяй, бачылі зусім па-іншаму. Краёвасць, краёўцы – надзвычай цікавая з'ява на землях былога Вялікага княства Літоўскага, якая публічна пра сябе заявіла ў першае дзесяцігоддзе 20-го стагоддзя, але каранямі сягае значна глыбей. Нават не 19 стагоддзя, а ў Рэч Паспалітую, менавіта ў яе ўсходнюю частку Вялікага княства Літоўскае. Яе носьбітамі і ідэолагамі былі высокаадукаваныя людзі, паспяховыя ў розных галінах дзейнасці – эканамічнай, навуковай, палітычнай. Пасля адноснай дэмакратызацыі царскай Расіі ў выніку рэвалюцыі 1905-1907 гадоў краёўцы заіснавалі на імперскай палітычнай сцэне. В умовах адноснай свабоды ў межах канстытуцыйнай манархіі краёўцы голасна заявілі пра сваё бачанне будучыні краю, які складаўся з заходніх губерній Расійскай імперыі. Яны стварылі асобную фракцыю ў Расійскай дзяржаўнай думе і некалькі палітычных партый. Хто такія краёўцы? Чаго яны хацелі? Якія мелі мэты? Як іх рэалізоўвалі? Чаго дасягнулі? І врэшце, што з імі сталася з іхнім рухам і персанальна з найбольш яркімі прадстаўнікамі. Пагаворым пра ўсё гэта з найлепшым знаўцам краёвага руху, гісторыкам прафесарам Алесем Смалянчуком. Краёвец – гэта аўтахтон, тутэйшы, жыхар краю, былога Вялікага княства Літоўскага. Ідэолагі і дзеячы краёвасці паходзілі пераважна з мясцовай шляхты і інтэлігенцыі. Галоўная іх ідэя і мэта – захаваць адзінства краю, не дапусціць пераўтварэння яго ў нацыянальную скраіну Расіі або Польшчы. Крытыкавалі і расійскую імперскую палітыку, і польскіх нацыянальных дэмакратаў, эндэкаў, змагароў за гамагенную аднаэтнічную Польшчу. Краёўцы высунулі і абаранялі ідэю грамадзянства краю як альтэрнатыву падзелу яго жыхароў на нацыі. Натхняліся творамі знакамітых краёвых літаратараў Адама Міцкевіча, Владзіслава Сыракомлі, Элізы Ажэшка. Выступалі за палітычна-культурную аўтаномію краю ў Расійскай імперіі. З'яўленне краёўцаў у палітычным жыцці Расіі стала магчымым у выніку рэвалюцыі 1905-1907 гадоў. Яны не толькі голасна заявілі свае погляды, але дамагліся ўдзелу ў публічнай палітыцы праз першы расійскі парламент Дзяржаўную думу. Паміж 1905 і 1915 гадамі краёўцы выпускалі некалькі газет, якія прапагандавалі іхныя ідэі і прапановы. Кур'ер літэўскі, Глос польскі, газета Віленська, газета Краёва, Прzegląd Віленський, Наш край, Кур'ер краёвы, Вечерняя газета. Некаторыя, як газета Краёва і Przegląd Віленський, працягвалі выходзіць і ў міжваеннай Польшчы. Пра сур'ёзнасць намераў і маштабы дзейнасці краёўцаў сведчыць стварэнне імі некалькіх палітычных партый. Пасля паспяховых выбараў у першы расійскі парламент у 1906 годзе краёўцам удалося стварыць у верхняй і ніжніх палатах, Дзяржаўным савеце і Дзяржаўнай думе уласныя групоўкі дэпутатаў, якія аб'ядналіся ў сваёй дзейнасці з дэпутатамі ад польскіх губерняў. Пэўны час краёўцы знаходзілі падтрымку і сярод дзеячаў нацыянальных рухаў, найперш беларускага. Адзін з беларускіх лідараў Антон Луцкевіч яшчэ ў 1916 годзе выказаў ідэю стварэння Чарнаморска-Балтыйскай канфедэрацыі у складзе Беларусі, Літувы, Латвіі, Украіны і Польшчы. Гісторыя расійскага парламентарызму аказалася кароткай. Наступ рэакцыі, потым Першая святовая вайна,
развал расійскай імперіі, стварэнне і змаганне незалежных дзяржаў цалкам перамянілі палітычную сітуацыю. Краёўцы былі вымушаны акрэсліцца са сваёй нацыянальнай прыналежнасцю. Большасць выбрала польскую, яшчэ і таму, што паверыла ў федэралістычную канцэпцыю Юзефа Пілсудскага. Рух краёўцаў меў працяг у міжваеннай Польшы, але толькі ў выглядзе публіцыстыкі. Найбольш паслядоўна ідэю краёвасці абараняла газета «Прzegląd Wileński», якая выходзіла да 1938 года, пакуль не занямог яе рэдактар Людвік Абрамовіч. Сёння ў Беларусі мала хто ведае пра краёўцаў, а свой час у пачатку 20-го стагоддзя гэта быў даволі значны, цікавы і нават уплывовы грамадска-палітычны рух. Калі б ён меў поспех, то сёння лёсы не толькі Беларусі, я думаю, але і Літувы, і Украіны, прыватнасці, выглядалі б значна іначай. Пра краёўцаў мы пагаворым са спецыялістам, чалавекам, які шмат гадоў даследаваў і праблему гэтага руха, і асобы найбольш яркіх яго прадстаўнікоў, прафесарам Алесем Смаленчуком. Алесь, хто такія краёўцы? Краёўцы – гэта прадстаўнікі такога палітычнай, вельмі цікавай палітычнай плыні ў гісторыі Беларусі, гісторыі Літвы, якія спрабавалі на пачатку 20-го стагоддзя супрацьпаставіцца нацыянальным рухам у такім этнакультурным варыянце. Краёўцы – гэта спроба, наогул, на беларускіх, літоўскіх землях вельмі рэдка нараджаліся нейкія новыя такія арыгінальныя, адметныя палітычныя канцэпцыі. А тут якраз можам казаць, што гэта краёвасць Беларусь – это радзіма краёвасці, як пэўнай палітычнай канцэпцыі. Прашу прабачыць, маецца на ўвазе ідэалагічная аснова – гэта Вялікае княства Літоўскае. Это была спроба, так, на падставе памяці пра Вялікае княства Літоўскае, на падставе агульных гістарычных каранёў беларусаў, палякаў, літоўцаў, тых палякаў, якія тут на гэтай зямлі жылі, для якіх это была іх радзіма, часткова украінцаў, фактычна вярнуць з такога палітычнага небыту гістарычную Літву, Вялікае княства Літоўскае, і на гэтым збудаваць фактычна такую, в пэўным сэнсе, нацыю палітычнага тыпа. Таму што краёўцы бачылі, што нацыянальныя рухі беларускі, літоўскі, польскі і фактычна разрываюць гэты агульны рэгіён з агульнымі культурнымі гістарычнымі традыцыямі, маю на ўвазе гістарычную культуру, разрываюць на часткі. Канфліктныя вельмі. Яны канфліктныя. Ёсць польска-літоўскі канфлікт, ёсць трошкі польска-беларускі канфлікт. Ёсць тут такія кропкі, якія вельмі цяжка, калі наогул магчыма знайсці паразуменне. І была ідэя папросту зрабіць галоўным крытэрыем нацыянальнай прыналежнасці, пра гэта казалі, патрыятызм, ці пачуццё, што гэта наша агульная радзіма. Розніца моўная, розніца этнічная, культурна не адыгрывае такой важнай ролі. Калі мы адчуваем, што гістарычна Літва наша радзіма, давайце на гэтым будзем будаваць, ствараць новую нацыю. Канфедэрацыю. Калі казаць пра землі ўжо, то можна, то можа быць канфедэрацыя трох, прынамсі, народаў. Калі казаць пра нацыю, то гэта была ідэя фактычна стварыць новую нацыю палітычнага тыпу. Роман Скірмут хіба быў адным з найбольш яркіх прадстаўнікоў гэтага руху. І вось ты напісаў кнігу пра яго. Скажы, сапраўды, якую ролю Скірмут у тым руху адыгрываў? У руху краёўца можна вылучыць две плыні. Плынь такая кансерватыўная у сэнсе эканамічных рэформаў і ліберальна-кансерватыўна, ліберальна ў сэнсе палітычным, з якой звязана якраз постаць Романа Скірмута, фактычна быў галоўным ідэолагам гэтай плыні, і ліберальна-дэмакратычная плынь, гэта Міхал Ромар, гэта Віленшчына, пераважная Віленшчына, гэта пераважна такія колы інтэлігенцкія. Шмат пісаў Ромар. Ромар пісаў вельмі шмат. Газету выдаваў. Міхал Ромар выдаваў газету віленскую, і фактычна гэта быў першы такі легальны рупар краёвай ідэі наогул на беларуска-літоўскіх землях. То, што пісаў Роман Скірмут і ягоныя паплечнікі, гэта Чэслаў Янковскі, у прыватнасці рэдактар «Кур'ера» літоўскага, і гэта Эдвард Вайніловіч, Александр Ледніцкі, то гэта звычайна друкавалася ў «Кур'ера» літоўскім. Яны мелі свае органы друку, якія былі вельмі папулярныя, былі вельмі, мелі шмат чытачоў фактычна. Скажи, калі ласка, а Магдалена Радзівіл, можна сказаць, што на нейкі час належала да гэтага
руху на гэтай плыні? Безумоўна, Магдаліна Радывіл як найбольш належала, ну, не ў сэнсе там тэарэтычным, яна нічога не ведае, артыкулаў на тэмат краёвасці хіба ніколі не было, но вот яна рэальна проста фінансава падтрымлівала літоўскі і беларускі нацыянальны рух. І Скірмунд, і Магдаліна Радзівіл, і яшчэ некаторыя дзеячы гэтага руху, яны ўрэшце рэшт апынуліся ў нацыянальных партыях, нацыянальным руху, або польскім, або літувійскім, або беларускім. Чаму так сталася? Краёвая ідэя не вытрымала канкурэнцыі з нацыянальнымі ідэямі. І асабліва, то есть яна больш-менш так прыстойна трымалася яшчэ да Першай сусветнай вайны. Першая сусветная вайна і то есть свабода, напрыклад, нацыянальнай дзейнасці на акупаваных немцамі тэрыторыях Беларусі і Літвы. Яна змяніла сітуацыю вельмі моцна. Это был час росквіту нацыянальных рухаў. У Першую сусветную вайну гэта рухі набылі даволі выразную такую моц. І толькі беларусы вось у той сітуацыі, нават падчас Першай сусветнай вайны спрабавалі выкарыстаць краёвасць дзеля ўмацавання беларускага нацыянальнага руху і вельмі доўга былі прыхільнікамі краёвай ідэі, прыватнасці браты Луцкевіч. Менавіта яны былі, дарэчы, ініцыятарамі у 1915-16 годзе стварэння Рады канфедэрацыі Вялікага княства Літоўскага і звароту да нямецкіх уладаў наконт адраджэння Вялікага княства Літоўскага. Кажы, калі ласка, а вот якое гістарычнае значэнне гэтага руху, які урок для нас? Ну вось вельмі добрае пытанне. Я так весь час думаў пра гэта, калі пісаў кніжку пра Рамана Скірмунда, які урок для нас. Ну, можа, першае, што прыходзіць у галаву, то, што гэта вельмі важна засвоіць, можа, такі вельмі шырокі погляд, даволі шырокі погляд на то, што чым ёсць нацыя. Адмяжоўвацца ад некага такога этнічнага, культурнага абмежавання разумення нацыі. То есть да той беларускай нацыі могуць належаць розныя людзі, нават калі не гавораць па-беларуску. То есть это не закрыццё нейкіх такіх этнічных, этналінгвістычных кватэрах. Это такі вельмі шырокі погляд на свет. Я тут паспрачаюся з гэтай тэзай, таму што калі гаворка ідзе пра праект шматнацыянальны, то згода не трэба акцэнтаваць увагу на моўнай, на этнічнай прыкмеце, на гэтых крытэрыях. А калі гаворка ідзе пра праект у межах адной нацыі, то якраз адсутнасць гэтай канцэнтрацыі асаблівай увагі на мове, на этнічнай повязі, это размывае нацыю. Вот прыклад, літувіцы і беларусы. Літувіцы сканцэнтраваліся на сваіх этнічных асаблівасцях, прыкметах, і ёсць літувіцкая нацыя. Мы адкрыты на весь свет, мы прымаем сваю нацыю ўсіх, а нацыю да гэтага часу не збудавалі. Не, ну тут іншая сітуацыя. Тут была спроба фактычна стварыць нацыю для ўсяго беларуска-літоўскага краю. Нацыю, у якую ўвайшлі б розныя народы, якія б захоўвалі свае мовы і шанавалі мову суседняга народу. Это была такая палітычная, больш вялікай ступені канцэпцыя. Калі мы кажам пра фармаванне ўжо такой нацыі, зноў жа ў нашым разуменні, мы вяртаемся да такога класічнага разумення, можа, нацыі у нашым рэгіёне прынамсі, то, конечно, паўстаюць нейкі момант пытання мовы, якая павінна яднаць іх. Тут якраз была ідэя, што мы проста павінны шанаваць сваю мову, ведаць іншыя мовы. Калі пра краёўцаў спытаць, што гэта было? Рух, партыя, ідэалогія, адказ будзе цалкам станоўчым. І рух, і партыі, ідэалогія. Аднак гісторыя паказала, што ў канкурэнцыі з нацыяналізмамі краёўцы не мелі шансаў. І калі выявілася, што іх мэта недасяжная, яны былі вымушаны выбіраць сабе нацыянальную кватэру. Большасць выбрала польскасць, некаторыя літуву, і толькі нешматлікія Беларусь, што для іх аказалася дарогай у выгнанне або ў магілу. Беларускія нацыянал-камуністы іх адрыналі, бальшавіцкая тайная паліцыя знішчала, як потым знішчыла і самых нацыянал-камуністаў. Нельга сказаць, што справа краёўцаў аказалася цалкам безнадзейна і зусім загубілася ў гісторыі. Не. У канцы 20-го стагоддзя яна абудзілася ў новай форме пасля распаду Савецкага Саюза, калі ў краінах былога Вялікага княства Літоўскага загаварылі пра Балтыйска-Чарнаморскую канфедэрацыю. А мне ў паразе краёўцаў найбольш баліць за Беларусь. Можам сабе ўявіць, што б у нас было, калі б не бальшавіцкая акупацыя, калі б краёўцы, гэтыя высокаінтэлектуальныя, паспяховыя людзі, мелі шанс застацца беларусамі. Якая краіна б у нас была б? Якія высокаадукаваныя людзі нам кіравалі?